Я Вычковская Зинаида Михайловна. 15 студеня мне было 85. Але сёння я вучаніца Калашаўскай сямігодкі. Многае змянілася у вёсцы, у школе, новы будынак, новыя вучні, музей, маленькі пакой. Але мне тут цікава. А вось тыя сшыткі, дзённікі, а вось і ручка з чарнільніцай і чарніламі. І тыя дыяфільмы, якія былі ў наш час на кошт золата. І ўспамінаю свае школьныя гады. А вось і прылады працы, якія былі ў нашай гаспадарцы. Праца маці была цяжкай, але захапляльнай. Ды і мая таксама, бо я была старэйшай памочніцай. Вось мае пральныя машыны, за якімі я бегала да рэчцы праць бялізну. А вось і тыя музычныя інструменты, на якіх гучала музыка майго часу, у выкананні знакамітага на всю акругу крамянецкага квартэту. Вспомніла і Алеся Лявончыка, і Бурковіча Веню, будучых артыстаў-цымбалістаў. Мне пашчасціла танчыць на вечарынах, дзе хлопцы ігралі да раніцы. Як казаў Алесь, бязлітасна збівалі лапці і боты. А вось і моя сурфетка. Вспамінаю вышыванкі маці. Немного іх было. Але вышывала разам з маці. Для прыгажосці і на пасак. Як жа цікава пастаяць каля светлых поглядаў равеснікаў і настаўнікаў. Гэта як машына часу. Я дзіця. А вось і архіў нашага дырэктара, Аладзіна Семёна Максімавіча. У ім расказваецца пра ўсё. Пра канспекты урокаў, пра пратаколы, пра тарыфікацыйны спісак. А вось і вайна. Хата маіх бацькоў згарэла на рудні. Бацька загінуў. Маці скіталася па родзічах, пакуль не адбудавала хату ў Калачах. Я не памятаю стрэльбы, але жах на душы аднавіўся. А вось фотаздымак майго дзядзькі, які ваяваў, а пасля працаваў у вяпрацкай школе. Ці цяжка нам жылося? Мы весяліліся і працавалі. Жыццё заставіла працаваць з ранку да вечара. Таму наша пакаленне працавітае. Многія, у тым ліку і я, сталі героямі сацыялістычнай працы, дэпутатамі Верховнага Савета БССР. Таксама Міхаіл Ліхтаровіч, трактарыст. Музей захоўвае экспанаты артыстаў-цымбалістаў Алеся Лявончыка, Бурковіча Веніаміна, якія праслаўлялі беларускую культуру ў 16 краінах свету. Я ганарылася сваімі землякамі. Наведаўшы музей Калашаўскай сярэдняй школы, я пабывала ў дзяцінстве. Гэта дорага каштуе. Я зразумела, што пражыла сваё жыццё нездарма. Я ўдзячна, што нашчадкі памятаюць пра нас.